хадзіла. Плод гарадзіла. Не нарадзіла? Не нарадзіла. Навошта? Навошта ты не ходзіш на працу? Чаму ты прасіла Вадзіма знайсці табе месца? Ніна? А да мяне сяброўка прыехала, з ёй час баўлю. І з кім ты там сябруеш? З некім. Сябруюць не з некім, а супраць некага. Чаму ты не ходзіш на працу? Мама, ну, мама, ну, мама, я хварэю. Ну так ты ідзі да доктара. Я ненавіджу дактароў! Хіба яны цябе любяць? Што з табой, Ніна? Мамачка, ды запаленне дурноты на глебе ляноты. Можа, у мяне тэмпература? У мяне спадніцы ў па вуліцах ніхто не ходзіць. Дарэчы, зімніх бот у мяне няма. А ты ногі ў газету закручвай, цяплей будзе. Вось стану бамжом і буду прыходзіць па газеты. А мы газет не выпісваем, так што не па адрасу. Заткніся! Ніначка, калі ты хочаш нечага выпрасіць, ты лепей ідзі ты ў свой пакой. Мама, мне прысніўся сон. Белы анёл з чорнымі крыламі. Ой, Што гэта значыць, мой, мама? Давай ты без гэтых выкрутасаў. Ды не выводзь ты маці з сябе. Я з'еду! Назаўсёды з'еду! Я была, ёсць і буду лішняй! А вы будзеце жэрці марцыпан, жоўты дарагі каньяк і псаваць паветра! Мама! Я ж нараджала цябе ў муках. Мама! Ну што ж ты канькаеш патрабавальным голасам? Мама! Дык я ж разумней за цябе і досведу цэлыя мілі. Ну, мама! Ах, вось што, відаць, мала цябе па задку ў дзяцінстве білі. Мама! Вось што, Божа, які гэта сорам, што я такой дачку нарадзіла. Мама! Мама, паслухай, чакай! Я начную кашулю табе набыла, мама! А, мой татачка прыйшоў. Дачушка! Як справы? Усё добра? Ай! Ой, дзяўчынкі, а што вы такія натапыраныя? Зноў баксіры? Вадзім, мне прысніўся сон. Белы анёл з чорнымі крыламі. Што гэта значыць? Мыцца трэба часцей, а то крылы запэцкаліся. Можа, мне жыццё сваё застрахаваць на 100 тысяч баксаў? Уяві, які пачатковы ўнёсак ты заплаціш. Заплачу пару тысяч, потым памру. І вам адваляць 100 тысяч баксаў. Ну, а навошта нам 100 тысяч баксаў? А што, у нас лішняе? Памру і хоць штосьці добрае для вас зраблю. Ой, Ніначка, паслухай, замуж табе трэба, дачушка, замуж. Ой, трэба. Толькі ніхто не бярэ. І нават твой гэты малявака-выпівака? Нават ён. Паслухай, ну ў цябе ж усё ёсць для шчасця. Ну, Ніна. Шчасце? Шчасце — гэта не калі ў цябе ўсё ёсць. А калі чагосьці няма, мама. Філосаф! Ага. Ой, божа ты мой. Лепей бы ты пайшла. Твой начальнік тэлефанаваў, філосаф. У цябе адгулаў больш, чым працоўных. І што? Вельмі цікавая праца ў прадавачкі касметыкі. Ну так ты пайдзі, знайдзі іншую працу. Я на панель пайду. Ты разумееш, ты дэпрэсуеш ад гультайства. Трэба змяніць жыццё. Вось я і кажу, пайсці вучыцца, напрыклад. Замуж выйсці. І дзіця нарадзіць. А я хачу напісаць бестселер. Напішуць сцэнар, здымуць фільм, і ён прынясе мне сусветную славу. А грошы ўсе вам, як маім нашчадкам, бо тады я ўжо памру. Дзяўчаткі, стаўце перад сабой рэальныя мэты. Ты што? Гэта ў вашым дробным музейным свеце мэты рэальныя. Пыл з экспанатаў сціраць. А я хачу жыць. Проста жыць, вы разумееце? Ніна, лепей бы ты скончыла кансерваторыю і зараз бы іграла ў сімфанічным аркестры, дачушка. А я на вашай скрыпцы 4 гадоў скрыпала і ненавіджу. А бестселер, вядома, напісаць, як два пальца асфальт. Слухай, ну, у цябе хутка дзень народзін. Табе 25 гадоў. Што? А, які жах. Ну, вось я і напішу раман. 25 гадоў адзіноты. Ужо старое, было цэлых 100. Пачытай Маркеса. О, ды што б ёй зрабіць такое за яе ошеломляльное, каб усім хреново Каша. А што каша? Што каша? Ды ніхто не мае права забараніць чалавеку выбіраць свой шлях. Ты адхапіцеся, вы аднінкі! Ды хай жыве, як хоча, хай піша свае бурацкія карціны і свае бурацкія вершы. І я, можа, таксама не ў вашу кансерваторыю пайшла, калі. Ды ну вас! Дзень добры. Кроў здаваць. На ВІЧ. Ну, тады вазьмём СПІД у вас. У якім сэнсе? Ды не пужайся ты. Жарт гэта такі. Мясцовы, дзень СПІДу ўжо прамінуў. Зразумела. Прозвішча. ВІЧ. Ну, Ну, прозвішча ВІЧ маё. Ой, ой, самы ВІЧ да нас завітаў. Прашу. Ой, не трэба супіцца. Проста мне смешна, што вы ВІЧ. Праходзьце. Руку. Першы раз. Што? Аналіз. Да не. Аборт рабіла. Здавала ўжо. Калі? Гады два таму. Так. А зараз? Што прымусіла здаць? Ну, зараз. Проста так. Проста так. Проста так нават коткі не нараджаюць. Проста так. Ну, была половая сувязь. Выпадковая. Адна. Што? Адна гэта дробязь. Бывае, пары гады тры разам жывуць, і нічога. Імунітэт, ведаеце. А пасля заражэння месяцы 3-4 павінна прайсці. А ў мяне прайшло ўжо. І? Ведаеце, я літаратуру тут паглядзела, у мяне некаторыя прыкметы. Якія? Герпес, тэмпературы, лімфоўзлы. Так, усё, за вынікам у аўторак. Да пабачэння. Упарта стукаю, як у дзверы ў сэрцы. Жадаю душу аддаць. Упарта хачу вам даскону верыць. Хачу неспазнанага шчасця чакаць. Валя, пачысці мне касцюм, калі ласка. А табе не здаецца, што мець на ўтрыманні служанку з кансерваторскай адукацыяй — гэта занадта дорага для цябе, не па кішэні жывеш, дарэчы? Не па кішэні. Ну так, Прыйшоў служанка. час мяняць служанку на больш танную. Служанкі зараз надта падаражэлі. Яшчэ не чуў пра такое падаражэнне. Ну, Падаражэнне некаторыя асобы. Ведаеш, што ты адарваўся проста ад зямлі. Служанкі зараз да храна каштуюць. Ты бачыш, якое ў доме напружанае становішча? Пра што ты? Звадкі, спрэчкі, сваркі. А Кашы, дарэчы, трэба рыхтавацца ў кансерваторыю. Ну, яна, па-твойму, чым цэлымі днямі займаецца? Я не пра тое. Ну, а пра што? Твая Ніна раздражняе нашу Кашу. Ніна не мая, Ніна наша. Я доўга спрабаваў лічыць, што гэта так. Толькі гены пальцам не размажаш, яна твая. І нават не твая, а твайго былога, які даўно знік і дачкой абсалютна не цікавіцца. Вадзім, паслухай, гэта было 100 гадоў таму. І давай спаць. Хоць 200. Ну і хай Ніна крыху пажыве самастойна. Ну, паслухай, яна з 16 гадоў жыве адна. І да чаго ўсё гэта прывяло? Што я мала для яе зрабіў, я мала для яе зрабіў. Я тройчы плаціў за яе вучобу. Спачатку на псіхалагічным, потым на філасофскі, потым зноў на псіхалагічным. Яна не закончыла ніводнага. А кватэру зняў, зноў жа зняў ёй кватэру, а што яна зрабіла з яе прытон? Тройчы уладкоўваў яе на працу. Ты не надакучыла, што яна плюе мне ў вочы і лічыць, што гэта божая раса. Хай пажыве. Хай жыве з кім хоча. Вось у гэтага мастака. Ён п'е. Ну, хай табе пажыве ў тваёй бабулі. Божа ты Ёй жа мой. догляд патрэбен, яна ўжо даўно не маладая. Вадзім, ты ж ведаеш, яны не ладзяць. Жыццё прымусіць паладзіць. Госпадзі! Усё, усё, усё. Вадзім. Як я стамілася ўжо. Ну, вырашы ты гэту праблему сам, ну ты ж мужык, ну ты ж гаспадар у нашым доме. Добра. Я вырашу. Ніна. А кто это у нас? Коня краде. Шесцярых будзеш? Буду. Ну і калі ласка. Ну і дзякую, ну, Ніна, ну што ты натапыраная, Ніна? Малая, малая, ну што ты трэба? Ну што? Што, курыць хочаш? Хачу. Куры. Ну, а дай твою, ну, Ніна. Не маленька, вазьмі новую. Ну, дай. Ніна, ну што, жаба душыць? Пры чым тут жаба? Проста вазьмі сваю цыгарету, вось і ўсё. Сваю? Сваю. Сваю? Угу. Ну, і вазьму. Ну і бяры. Што гэта такое? Ніна, ты сказала. Адкуль гэта ў цябе? Сваю. Ты, бабка малолетняя, сюды! Дай сюды! Ты дура! Ты дура! З гэтай херні ўсё пачынаецца! Перша пачынаецца, рэальна. Сына пажар ратуюць, школьнікаў вучаць і рэшце рэшт, а не таткамі, бабкамі за гаражом па закутках лазяць і па кішэнях лішкуюць. Хто прадаў табе гэтае лайно? Вы мяне пачаставалі. Я гэтаму частавальніку вока на сраку нацягну. Не. Малая, усё. Давай падай усё. Трымай. Слухай, Паша, А. не выцірайся маім ручніком, калі ласка, як ты любіш. Надта мне патрэбен твой ручнік. А я сур'ёзна. Ты хоць жартам. Разумееш, трэба развіваць побытавую культуру. У кожнага свой ручнік. Ніна, ты што ты прычапілася з гэтым ручніком? Мне паралельна. А мне блага. Госпадзі, усім блага. Ты лепей скажы, ну каму зараз лёгка? Ты разумееш, што ў кожнага павінны быць свае прадметы гігіены. Ніна, ты дастала! Ну і валі. Ну я валю! П'янствуем. Ага. Чаму з гарла? Успаміны пра маладосць. Ага. Ты што, кажаш, анёл прысніўся? О, ты запомніў. Конечно. Конечно, я запомнил. Ну что, анёл? Ходи сюда. Што ты робіш? Ты што робіш? Я гавару, я сеў. Ціха. Рукі прыбяры. Якая грозная. Маме ўсё раскажу. Кажы, кажы. Рукі ўбяры, я ў сваім доме. Ты ў маім доме, сцерва. Цяпер ты дакладна з'едзеш адсюль. Да бабулі. Я з'еду. Абавязкова. Тата! Каша, гэта не тое, што ты бачыла. Добры дзень. А я за вынікам ВІЧ. Вось, Александр. ВІЧ? Ніна Іванаўна ВІЧ? Цікава. З такім прозвішчам у мяне яшчэ нікога не было. Як людзі рэагуюць? Ніяк, без асацыяцый. Думаюць, гэта іх не закране. Проста не думаюць. Па-філасофску. Які вынік? Супакойцеся. Супакойцеся. А вынік у вас станоўчы. Што? Значыць, СПІД? Па-першае, не СПІД, а ВІЧ. Ну вы ж ВІЧ, так што нікуды вам ад гэтага не падзецца. Па-другое, гэта толькі першы вынік. Так часта бывае. Вы сказалі, так часта бывае. Так. Станоўчы статус можа быць рэакцыяй на цяжарнасць, злоўжыванне антыбіётыкамі ці які-небудзь запаленчы працэс у арганізме. А ў мяне зуб баліць. Баюся, аднаго зуба недастаткова. Вы цяжарная. Не, Дакладна? дакладней, дакладна. Нічога. Нічога, мы будзем пераправяраць. Яшчэ раз, яшчэ адзін тэст. Чаму вы мне у мінулы раз вы нічога не сказалі, вы не папярэдзілі, што так А доўга? хто ведаў, а? Хто ведаў, што у вас першы станоўчы прыходзіць такі дзіцёнак Рамонак? Анжеліка, будзьце ласкавы, аднясіце карткі ў рэгістратуру. И никуда, никуда нам не деться от этого. Тара-та. Прыходзьце ў аўторак, Ніна Іванаўна. Што? Амаль тыдзень чакаць? Не тыдзень, а 5 дзён. Аналізы складаныя, рэактывы дарагія, так што да аўторка вы здаровыя. А потым? А потым як Бог дасць. Доктар, а вірус, ён мог пранікнуць праз адзін неабаронены кантакт з малавядомым чалавекам? Не, хутчэй праз агульную інсулінку. Ды не калолася я! Чаму ж тады не надзелі прэзерватыў? Вірус адрозніваецца ад антывіруса тым, што распаўсюджваецца бясплатна. Ладно, ВІЧ. Да аўторка. А пакуль радуйцеся жыццю, бо мёртвай будзеце доўга. Што за жарты? Каб жарты, мілая паненка. І пра факт тэставання нікому не кажыце. У сацыяльным плане не надта прыемная хвароба. Столькі болю не бывае. Я шапчу сабе, як мантру. Боль наўкола запаўняе клеткі цела, звівы манты. Столькі не бывае болю, як удар электрошоку. Адплывуць пачуцці кролем, так самотна, так далёка. Болю не бывае столькі, цераз край, наўпрост, навылет. Вечар быў жахліва горкі. Смак згубіўшы, кава стыне. Усё зроблена. Алег Саныч сам. Перапынак. Энжы, ты надта рэзкая. Дзяўчынка ў дэпрэсняку. А што ў нас, зноў прыліў жалю да курваў наркаманаў? А зараз асноўная група рызыкі — гэта маладыя жанчыны з забяспечаных сем'яў. Ясна. А як жа геі? Геі? А геі даўным ужо ўсё прасеклі. І без прэзерватыва нікуды. А наркаманы? Учарашні дзень. Сёння наркаманам мяняюць шпрыцы бясплатна, плюс нізкапарогавыя цэнтры, а вось нармальныя, прыстойныя дагэтуль думаюць, што гэта іх не закране. А гэтая, думаеш, спідафобка ці рэальна ВІЧ? Думаю, рэальна. А што ты тады так пяшчотна з ёю? Спадабалася ці шкадуеш? А ты што, раўнуеш? Ну, нешта ёсць. Энжы, а вось ты прымушаеш мяне змяніць арыентацыю. А можа, я так і хачу? У мяне заўсёды была ідэя паказаць прывабнасць гетэрасексуальных зносін. Ну, паспрабуй. Перастань. Ты ж ведаеш, у мяне ёсць сябра. Адзін раз не. Самойлаў, ты такая буська. Ну як ты можаш з мужыкамі? А ты? Я жанчына. А я мужчына. Ты быў жанаты. Затое зараз разведзены. Ты жыў з жанчынай. Энджи. Нельга ўсё жыццё плаціць за адну памылку. Самойлаў. А што мне рабіць? Весяліцца ты, прыгожая жанчына, няўжо ў цябе нікога няма? Я цябе хачу. Калі вырашу змяніць арыентацыю, абавязкова патэлефаную. А можа, ты з новай пацыенткай? З ВІЧ хочаш традыцыю працягнуць? Ці спіданоскаў баішся? Не баюся. У мяне быў партнёр ВІЧ-станоўчы. Паўгода. Але я даведаўся пра яго дыягназ, ледзь не звар'яцеў. Кроў, як належыць, год здаваў, кожныя 3 месяцы, а потым сядзеў у тараканавай забягалаўцы, віскі з гарла глушыў, думаў: усё, жыццё скончана. Хацеў павесіцца. Але пранесла. Самойлаў. Дык ты праз гэтую гісторыю ў цэнтр прыйшоў. Ты рамантыкі захацеў. Так. Спачатку падрыхтаваўся быць насоўкай, думаў, з хворымі трэба быць далікатнымі, як з тухлымі яйкамі, бо ў іх жа такая псіхатраўма. Камізэлькі быць расхацелася праз тыдзень, да мяне прыходзілі адны наркаманы, вулічныя прастытуткі. Ужо потым хворых было многа, якія нічым не заслужылі такога падарунку лёсу, а гэта згвалтаваная падонкамі бабулька. Дзяўчынка, якой ВІЧ прынёс на хвасце яе муж, ён яе быў першым і апошнім мужчынам. Школьніца, якая паспрабавала гераін адзін раз. Дзеці, інфіцыраваныя дактарамі просто добрыя людзі. А я пацыентаў не люблю. І асабліва тых дэбілаў, якія прыходзяць і пытаюцца: а ці мог я заразіцца ВІЧ, калі забіў камара, які раней укусіў ВІЧ інфіцыраванага, і злізаў кроў з яго далоні? Аднойчы я спытаў у сябе: а доктар што? Самы добры і сардэчны чалавек у свеце? Ён што, абавязаны ўсім спачуваць? Дык гэтак бы я і здох з першым неўратаваным з хворым. А з такім дыягназам не вылечваюцца. Алло, алло, Паша! Прывітанне, Паша. Я не гордая, сама тэлефаную, калі трэба. Ты як? А мне сон прысніўся. Белы анёл з чорнымі крыламі. Што? Гэта не смешна. У мяне не белая гарачка. Я хачу цябе бачыць. Ты можаш прыйсці да мяне? Я па справе і кашулю аддам. Ну, я і нашу яе сама, але вось вырашыла аддаць. Ну, я не магу па тэлефоне, Паша. Учора на сэрцы ляжаў камень, усё мне коткі шкрабуцца ў душы. Страшна падумаць, што заўтра будзе, Паша. Паш, ну пачакай, паслухай, у мяне падарунак ёсць, вось слухай. Трызню мары адной акунуць на імгненне. На імгненне, якое працягнецца вечнасць. Твар амыты слязамі у пах знаёмай роднай непамытай кашулі тваёй. За вячэрнім акном загараюцца свечкі. І я зноў вар'яцею ў бязбожнай мальбе за цябе! За цябе, Паша! Алло! Алло, Паша! Паша, паслухай, Паша! Паша! Мама! Мамачка! Мамуля! Мамуля, мамачка! Ну як ты, мама? А нічога. Як? Ёсць яшчэ порах у парахаўніцы. А ногі? Ножанькі як? Ну, таксама нічога. О, бачыш, яшчэ, о, ходзяць трохі. А што гэта ты сёння ролю сястры міласэрнасці іграеш, а? Я тут, мама, ведаеш, падумала, А? а хопіць табе жыць адной? Ну, няўжо да сябе запрашаеш? Не, ведаеш, я лепей прыдумала. Няхай у цябе Нінка пажыве, вы добра паладзіце. А, ну, вядома. Мужыкоў запросім, шары зальём. Мама, ведаеш што, я ўсё абмеркавала. Ніна пажыве ў цябе. А з чаго б гэта? Ну, ведаеш, Кашы патрэбен спакой. А яна што, памірае? Не, яна рыхтуецца да экзамену ў кансерваторыю. Вось. Між іншым, ты калісьці таксама рыхтавалася, калі мы у камуналцы жылі, нічога, паступіла. Мамачка, паслухай, зараз не той час. Час заўсёды аднолькавы. Каша у нас нервовае дзіця. Воля, ты што, вырашыла мне сплавіць сваю родную дачку? Мама, ну яна ж табе не чужая, яна ўнучка твая. Вы добра паладзіце, я ўпэўнена. У нас з Нінай касмічная несумяшчальнасць. Ну што ты такое кажаш, мама? Вот табе заўсёды здаецца, што я плягузгаю нейкую бязглудзіцу. А я, між іншым, вучыла астралогію на курсах Глобы. Госпадзі, хоць Нострадамуса. І вось у нас па касмаграме з Нінай несумяшчальнасць. Мы розныя, ведаеш, полюсы. Яна казярог, а я авен. Мамачка, што ты такое за глупства кажаш? Якое Мама? глупства? Хадзі сюды. Ты сусліка бачыш? Не. А ён ёсць. Божа ты мой, ну што гэта за моладзевыя прыколы-то? Моладзевыя прыколы, а я што ў цябе ўжо такая старая і бязмозглая разваліна? Мамачка, вам будзе разам вельмі добра, я ўпэўнена ў гэтым. А можа, да мяне мужчыны прыходзяць? А ў мяне кватэра аднапакаёвая. І як я буду ў прысутнасці дзіцяці з імі каханнем займацца? Ну гэта ж не смешна ўжо, мама! Сапраўды не смешна. Між іншым, я тут яшчэ ў адзін гурток запісалася. Што, ізноў? Зноў. Ведаеш, як называецца? О, спасціжэнне Госпада праз секс. Божа ты мой, мама. Мамачка, як жа Нінка наша? Да Нінка твая, ну, здаровая кабыліца, няхай ідзе зарабляе грошы, здымае сабе кватэру. Эх ты, мама, мама. Што, мама? Справа тут не ў Што, мама? грошах, не ў грошах. А ў чым? І яна проста не можа жыць адна. Ага, усе могуць, а яна не можа. Яна ў цябе што, цукровая пудра? Яна вельмі ўражлівая. Тады засцерагай яе сама. Мама, мама. Што, мама? Што, мама? Ты прыходзіш да мяне толькі тады, калі табе нешта трэба. А калі мне нешта трэба, дык дулю пад нос. Я хварэю, ніхто не зойдзе. Рамонт зрабіць чорта з два. Канапа развальваецца і так сыдзе. Тэлескоп, каб за зоркамі назіраць, а навошта, глупства. Радавое дрэва дапамагчы скласці. Часу няма. Ты ж мая адзіная дачка. Мама. Я цябе у муках нараджала. І вось твая падзяка. Што ж ты ўвесь час патрабуеш ад мяне? Сорамна мне, што я такую дачку ўзгадавала. Нешта я не даглядзела. Нешта я прапусціла. Олечка, я ж табе начную кашулю купіла. Дзень добры, я за вынікам. ВІЧ. Ну што там? А вы прысядзьце. Прыйдзе доктар, усё скажа. Слухайце, ну, вы скажыце. Я? Я не магу. Ну вы ж ведаеце. Ой, а вы не. Я вас прашу. Спачатку трахаюцца, а потым я вас прашу. Душа просіць рамантыкі, а задак прыгод. Добры дзень! Дзень добры. Александр ж гэта ВІЧ. За вынікам. Папярэдне станоўчы. Пакуль мы не можам паставіць канчатковы дыягназ. Зразумела толькі, што арганізм сутыкнуўся з нейкім сур'ёзным вірусам, але не час канстатаваць, што гэта ВІЧ, будзе яшчэ трэцяя праверка. Значыць, СПІД. Пакуль ВІЧ. Гэта Хутчэй за ВІЧ. ўсё. І не трэба даваць людзям дарэмныя надзеі. Кансультацыю пакуль што тут вяду я. А вы, Анжеліка, калі ласка, аднясіце карткі ў рэгістратуру. І нікуда. Никуда нам не деться от этого. А надзея, хоць якая ёсць? Надзея заўсёды ёсць, Ніна. Якая статыстыка? Вы пра што? Ну што вынік? Ён жа можа быць і адмоўным. Дрэнная статыстыка. Але мы, вядома, ўсё будзем пераправяраць. Яшчэ раз, яшчэ адзін тэст. Спадзяюся, вы песіміст, доктар? Песімісты таксама памыляюцца, але заўсёды удачна. Колькі чакаць канчатковага выніку? Яшчэ 10 дзён. Не кажыце нікому пра папярэдні статус. Чаму? Рэакцыя людзей можа быць непрадказальнай. Раней, чым палохаць блізкіх, трэба ва ўсім пераканацца, падрыхтаваць і іх, і сябе да цяжкай размовы. Хто-небудзь ужо ведае? Не. І гэта добра. Як жа сваякі, з якімі я жыву? Вы замужам? Не. Значыць, кантакты толькі побытавыя. Таму вы не павінны нікому нічога паведамляць. А пагроза заражэння? Ніякай. Побытавым шляхам ВІЧ не перадаецца, толькі праз кроў і выдзяленне палавых органаў. А што мне зубному сказаць? Ніна, вы не абавязаны нікому нічога казаць пра свой ВІЧ-статус. Скажыце зубному, што хварэлі гепатытам Б. Доктар, колькі мне засталося? Я не ведаю, Ніна. Магчыма, у вас ёсць яшчэ 10-15 гадоў, калі будзеце берагчы сябе. І што гэта? Усе магчымасці медыцыны? На жаль, магчымасці медыцыны абмяжоўваюцца канкрэтным спецыялістам. Падрыхтуйцеся да таго, што грошай спатрэбіцца многа, лекі дарагія. Грошай. Быццам кот наплакаў праблем, як бегемот накакаў. А так заўсёды. Спачатку чалавек марнуе час, каб павялічыць свае грошы, а потым марнуе грошы, каб працягнуць свой час. І што? Секс цяпер будзе раскошай, а не спосабам размнажэння? Не, не. Вопыт ні ў якім разе не перашкаджае нам паўтарыць папярэдняе глупства, але перашкаджае атрымаць ад яго былую асалоду. Такім чынам, толькі бар'ерныя спосабы перасцярогі. Прэзерватывы? Ага. Ніна! Памятайце, Гасподзь назірае за вамі. Зрабіце так, каб яму было цікава. Доктар, а вы не ведаеце, калі чалавек хворы на СПІД і наўмысна заражае другога, гэта преследуецца законам? Так. Крымінальны кодэкс да гэтага строгі. Значыць, можна прабіць яго імя па вашай базе? Таго, хто мяне заразіў? Не, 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 гэта медычная тайна. Як мне яго пасадзіць? Ніна, вам стане лягчэй! Стане? Давайце мы дачакаемся канчатковага дыягназу. Магчыма, вам не трэба будзе помсціць. І яшчэ. Пазбаўляйцеся ад негатыву. Жыццё, яно кароткае. У новым годзе Актыўна пазбаўляйцеся ад рэчаў, ад людзей. Людзі абавязкова будуць А супраціўляцца. лепей завядзіце сабе чатырохногага сябра. Падарыце родным шчаня ці кацяня, хамячка можна. Ніна, я жадаю вам добрых навін, надзея. Надзея ўсё-ткі ёсць. Да Ніна. пабачэння! Да пабачэння. Да сустрэчы. Давай зробім перапынак на абед. Пацыенты балуюць? Не паверыш, сам набыў. З чаго б? Работу знайшоў. Якую? Новую. Зразумела, ты каліся давай. Менеджером по продажі мобільних телефонів. Офигеть. Магчыма. Толькі там зарплата чалавечая плюс працэнты ад аб'ёму продажу. А як жа прызванне? Прызванне. Прызванне прыдумалі пацыенты, каб не плаціць. А цябе там не назвалі злым, цынічным, бяздушным? Не. Проста запрасілі на работу, але часцяком у свой адрас чую, што я сквапны. І па гэтай прычыне ў мяне ніколі не будзе грошай. Ну а паколькі ў мяне іх няма, яны чамусьці ёсць у некага іншага. Самойлаў, а што я буду без цябе рабіць? Прыйдзе другі доктар. Давай лепш вып'ем. Інтэлігентныя людзі не чокаюцца. Алло, Паша, Паш! А я хочу набухаться! Что? Да адекватное число! Я хочу набухаться с тобой, как все проблемы зникли со сферы моих интересов, Паш! А я хочу, как мы разом, чуешь меня, пошли за догонкой, как для кассы, откарковали бутыльку и пили с горла, смеючись и отбираючи яе один одного. А потым пошли ў гэтую кватэру с клопами, прусаками, называли яе домом, Паш. Паш, я хочу тебе сказать, что я... Ну, колькі дарог от дома до дома. Толькі Богу вядома. Зараз. Галову да тэлефона. Што? Хто я? Я яго нявеста. Што? А вы жонка. Ну, значыць, я былая нявеста. Дурніца. Зязюля, зязюля, ну колькі мне гадоў засталося? Ну пракукуйце, калі ласка. Не, ну зусім, зязюля, ну забурэлі. Алло? Ой, малыш, пакліч, калі ласка, тату да тэлефона. Мгм. Саш, прывітанне, гэта Ніна. А ну што значыць якая? Тая, якую ты ніколі не забудзеш. Згадаў? Ай, Саш, цішэй, слухай, слухай, не кажы нічога. Ты мне лепш вот адкажы. Саш, ты мяне кахаеш? Ну, хоць крыху. Ты будзеш пра мяне ўспамінаць? Прабач, што патурбавала. Жонцы прывітанне! Алло? Алло, гэта даведка? Дайце мне нумар тэлефона Госпада. Мне вельмі трэба з Божанькам пагаварыць. Госпадзі, ты чуеш мяне, Госпадзі? Прашу, не маўчы. Ты толькі адкажы, чаму так рана? Госпадзі, дай мне маленькую тэрміноўку на год, на два, каб з Пашкам пабыць, каб у яго папрасіць прабачэння. Госпадзі, дай нам з ім хоць адну ноч і маме. Хай толькі маме не будзе балюча, яна ж ні ў чым не вінаватая. Госпадзі, ну хоць колькі хвілін, а я буду добрай, я жыць буду па-іншаму, я ведаю як, мне проста трэба крыху часу. Алло, Ілья Пятровіч, гэта Ніна Віш. А я менавіта па гэтаму пытанню. Я ніколі, чуеце мяне? Я ніколі больш не прыйду на вашу брыдкую тупую працу, чуеце? Можаце звольніць мяне сёння ж яшчэ. Сажрыце на абед мою працоўную кніжку, усё. Вот. Я не ведаў, што табе падарыць. А потым успомніў. Я не ўспомніў бы, але цётка з хамякамі. Так што вось. Дрэнны жарт. Я думаў, што табе спадабаецца. Хамяк, гэта так гатычна. Ну, слухай, ты ж ведаеш, што мая маці жывёл у хаце трымаць не будзе. Прабач, я забыў. Ты б яшчэ сабачаня прынёс. Ну, хочаш, забяру назад. Не, ўжо няхай будзе. А маці? Разбярэмся. Калі ты незадаволена, я зараз заб'ю яго. Я ж сказала, што пакіну, праходзь. Ну, пакінь. Слухай, можа, тэкілу? Ты расказвай, навошта паклікала. Паша, забяры мяне адсюль. Чаму ў нас няма дзіцяці? Вось табе на. Хамяка ёй ужо мала. Паша, чаму ў нас няма дзіцяці? Табе ёсць чым яго карміць? Грудным малаком. Да 10 класа? Цяпер ужо не важна. У нас проста ніколі, чуеш? Не будзе дзіцяці. Супакойся. Я кахаю цябе. Я кахаю цябе. І пасля таго, як я застукаў цябе з Серым, Я не хачу пра А я хачу! Паш, ну тады з Серым. Да я думала, я не думала, я ведала, я была ўпэўнена, што гэта ты. Не мані! Я была пад кайфам. Паслухай, ты сам прыцягнуў гэтай шалфей без шыноў, сам забіваў кальян ганжа са спайсамі стэт-херу. Да не гони ты все на траву, ты сама виноватая! Паш, ты потым сышоў, я выгнала яго, я сядзела ў куце і раўла, а хамяк бегаў у каробцы, шамацеў газеты. При чем тут хомяк? Я ненавідзела яго мернае капанне ў паперах, я падышла і задушыла яго. Кого? Хомяка? Я задушыла яго праз цябе. Гатычна, а што ты яшчэ зрабіла праз мяне? Паша, раніцай я плакала над яго цельцам. Ведаеш, я згарнула яго ў хустку і панесла да лекаркі. Памятаеш, з якой мы смяяліся? Яна за дзясятку мне вярнула здаровага і бадзёрага звярка. Ты дурніца, ты за пяцёрку могла сама пайсці ў гадавальнік і набыць новага! Паша, я не новага, я старога хацела ажывіць. Дзіцёнак. Мне так хочацца цуду. Я ўсё разумела, але хацела сябе падмануць. Але Бога не падманеш. Ну вось ён і карае мяне зараз. Але хамякі тут пры чым? Яны дохнуць, як мухі. Паша, я таксама хутка памру. Паслухай, калі я хадзіў у дзіцячы садзік, у мяне быў хамячок, і ён здох. Я доўга плакаў над ім. Ай, перастань. Потым слёзы кончыліся, я ўзяў кухонны нож і Хопіць! паглядзеў, што ў яго ўнутры. Я не так даўно прадаў твой партрэт, з якім 2 гады размаўляў. А да мяне і чым прыстае? Гатычна. Нядаўна ціскаў мяне ў гасцёўню. Я, значыць, нагоду дала. Можа, мне павесіцца? Можа. Знікні! І кашулю сваю забірай! А пакінь сабе на памяць. Ба! О, дзетухна, хадзі сюды, заходзь, заходзь. Заходзь сюды. Заходзь. Заходзь. Ну, што скажаш? Што? Што такое? А? Ба, мне дрэнна. О, міленькая мая, так зараз усім дрэнна, каму зараз добра. Што ты? Ну, можа, чайку хочаш, а? Не, Давай з гэтым, з мядком. не трэба. А з малінавым варэннем? А чаго ты хочаш? Цудаў. Цудаў. Ой, маленькая ты мая, о, паглядзі. Паглядзі, я вот наш радавы альбом склала. Тут усе твои дзедкі, бабкі, прабабкі, прадзедкі, усе-усе. О, бачыш, у нас афіцэры былі, і казакі данскія, о, нават актрысы прыгонныя. Ну, Ба, я потым іншым разам пагляджу. Ну, дарэмна ты так, свой род ведаць трэба. Ніначка, ну ты ж па касмаграме такая здатная да навучання. А скрыпку чаго сваю закінула, а? І балет закінула. Ну, паглядзі, во, выхудзела, такая празрыстая стала, прыгожая, як балерынка. Ну што ты, ну. Мне гэтая скрыпка ўжо ў горле. Ай, ну, сыночка, ну што ты хочаш, ну што? Што з табой? Учора, Ну, ай, мне сённяшні дзень учора не заладзіўся. А, не заладзіўся. Ну, што ты зробіш? Давай я тады касмаграму пагляджу табе, не? А што? Я ўчора склала табе якраз. Ба, Ну, ба, я хварэю. Ну, так зараз усе хварэюць, час такі. Трэба цяплей апранацца. Мне ўчора прысніўся сон. Белы анёл з чорнымі крыламі. Ну, так што, у соннік заглянуць, Не а? трэба, я не веру гэтым соннікам. Ай, праўда, соннік — это Такі глупства. Лепш касмаграму пагляджу. Маленькі анёл Што? з чорнымі крыламі. А ён што рабіў, твой анёл? А што, ён лётаў, гаварыў з табою, ці чай піў, што Я рабіў? не памятаю. Здаецца, гэта я. Гэты белы анёл з чорнымі крыламі. Што ты, міленькая мая дзіцятка? Такі Што ты маленькі гаворыш, анёл. які ты анёл, якія чорныя крылы? Такімі Супакойся, вялікімі ціха, вачыма. супакойся, супакойся, зараз я пагляджу тваю касмаграму. Я яе даўно склала. Так, ціха, супакойся. Так, ты ў нас казярог, знак зямлі, характар у цябе ўпарты, розум хуткі. Так, Венера ў нас у выгнанні ў 30 градусе Вадалея, гэта дрэнна. Табе здаецца, што ты бедная, няшчасная, што цябе ніхто не любіць, што табе не хапае кахання. Маленькі Але такі гэта анёл. няпраўда, Ніна. Усе твае любоўныя сувязі будуць паляпшацца з узростам. Чорнымі крыламі. Ты сама не хочаш шчасця, супраціўляешся таму, што баішся страт, Ніначка. У цябе дзве крайнасці. Ад парнаграфіі да сарамлівасці. Маленькі такі анёл з чорнымі крыламі. Ніначка, з такімі ты мяне вялікімі чуеш вачыма ці на не? паўдва, Ніна, з такімі Ніна, ты чорнымі мяне крыламі. чуеш? Ніна! Ба! Што-небудзь добрае ў маёй касмаграме ёсць? Зараз. О, ну, канешне, хадзі сюды, паглядзі, о, сонца ў тваім казярогу, вялікае, шчырае, Ніночка. Што, гэта добра? Гэта вельмі добра, мілая моя, гэта вельмі добра. Ой, халера, але ж вот месяц у цябе злы. Гэта дрэнна ўплывае на тваю нервовую сістэму. Так, далей паглядзім. Але не бойся. Магутны Юпіцер у раку будзе стрымліваць цябе. Госпадзі, пра якую ты там сраку? Ніна, ну калі табе не цікава, я не буду казаць, далей вочы сляпіць. Ба, паслухай, не крыўдуй, ну, гэта я так, я пажартавала, я ўсё запомніла. Ну. Што гэты твой магутны Юпітэр Юпітэр будзе стрымліваць мяне, Стрымліваць, запомніла, вот, ба. Ніночка, ты ж такая здатная да навучання, вот Меркурый нават пра гэта кажа. Ну табе вучыцца трэба, разумееш? Ну. Паслухай, ты, можа, мне пра каханне, пра мужчын? А, зараз пагляджу, пачакай. О, Венера. Так, о, Венера кажа, што цябе цягне да нестандартных мужчын. Ну і што? Ну што, гэта значыць, што ты можаш палюбіць гэтага наркамана ці алкаша, як твой Пашка мастак, ё-моё. Так, пра мужчын хопіць. А што яшчэ? Так, Ніна, ты на дробязях не зацыклівайся. Ты гарманізіруйся, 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 разумееш? Ба, Ну, а калі я памру? Што? Памру? Што за лухта? Я табе што, варажбітка? Я астролаг. Так, зараз пагляджу. Ну так вот, у цябе ўжо гэты самы цяжкі момант твайго жыцця, ён ужо ў мінулым. А наступны момант тваёй смерці ў цябе будзе толькі ў 37 гадоў. Ну, гэта ж не азначае, што ты памрэш у 37 гадоў. Проста табе трэба больш уважліва ставіцца для сябе, клапаціцца пра сваё здароўе, Ніначка. А бабуля, 25 год. Кому 25? Так тут і касмаграма не патрэбная. Ой, 25 гадоў, гэта ж год шчасця, радасці, надзей. Ніначка, жыві! О, божа ты мой, якое шчасце цябе чакае. Ты ж вот выйдзеш замуж за прыстойнага чалавека, і ўсё ў цябе будзе добра. Усё. Я стаю ля рэстарана. Замуж мне позна. Здохнуць мне рана. Ну я завітаю ў кабарэ. Ну, можа, не. Ніночка, Ну, можа, не, Што ты, якая ты яшчэ маленькая і шчаслівая. Ціха, Ніночка, ты пэўна ведаеш, дзе ключык ад шчасця ляжыць. Вазьмі касмаграму, праглядай як-небудзь. Думай пра сваю будучыню, Ніночка. Я пайду, ба. Мне падаецца, што задыхнуся у гэтым шэрым і няўтульным свеце. Ці ад безвыходнасці нап'юся. Адна ў кватэры і на ўсёй планеце. Я бягу! Я бягу! Я ўсё бягу! Я бягу наперарэз! Я наперакор і наперавес! Наперакос і нацянькі! Я бягу! Я бягу, сціскаю кулакі! Я бягу за шчасцем наўздагон! Каля афіш, каля год, ля фотаздымкаў на слупах! Бягу, бягу, і горыч на губах! Я хоць задыхаюся, я бягу! Я бягу, хоць бегчы не магу, я ўцякала ад бяды, хоць бегчы не было куды. Ніна! Ніна, як вы? Усё добра, Ніна? Нармальна. Ніна, узбадзёрцеся, я не веру вашаму «нармальна». Усё. Усё путем, доктар. Ніна, ну што вы, ну яшчэ ж нічога не зразумела. І потым, памятаеце, столькі болю не бывае цераз край наўпрост навылет. Вечар быў жахліва горкі, смак згубіўшы, кава стыне. Ніна, Ніна, прыходзьце заўтра ў цэнтр, я запішу вас на прыём да псіхолага. Добра. Добра. Прыходзьце проста выпіць чай. Ніна, Ніна, а давайце мы з вамі пойдзем у парк катацца на каруселях. Якія каруселі? Зараз жа зіма. Ну, вось бачыце, вы усміхнуліся, і гэта добра. Дзякуй, доктар. Але мне трэба дадому. Адзначаць свой хэпі бёздэй. Віншую. Ніна, усё будзе добра. Беражыце сябе! З Новага года я тут не працую. Рады? Рады, галоўны падпісаў усе паперы. А па-мойму, ты злы. Магчыма. Я учора у цэнтры 10 гадзін адпахаў. Потым начное. Раніцай зноў на працу. Сэ ля ви. Ага. Самойлаў. А скажы, што табе шкада ад нас сыходзіць. Я не горды. Магу прызнацца. Шкада. Я не хачу цябе адпускаць. Ну, Энджи, не той час. Зараз трэба рыхтавацца да свята. Вялікая кампанія, Новы год, вясёлы тусняк. Ты са сваім бойфрэндам. О, усе праблемы пачынаюцца з палавым выспяваннем. Потым усё жыццё трэба здаваць экзамен на адпаведнасць сексуальным стандартам. І аказваецца, што я не падыходжу мужчыне сваёй мары, бо ён гей. можа, проста выбраў такую стратэгію абароны, бо не хоча мяне крыўдзіць. Усё гэта ферамоны. Я пайду, і табе будзе лёгка дыхаць. Я не хачу лёгка. Я хачу доўга. Я хачу жар сна. Я хачу з табой. Дарэчы, калі да нас прыходзіць гэтая ВІЧ? Пасля Новага года. Трэці. А ў яе адмоўны. У каго? У ВІЧ. Не можа быць, пакажы. Здорава, здорава, яна ж такая! Какая? Пашанцавала дурніца, а? А ведаеш, трэба яе ў інфекцыёнку пакласці, ўсё ж нешта не так з імуннай сістэмай, калі два станоўчыя. І на УЗІ накіраваць, напішы накіраванне. Навошта? Так, Энджи, ведаеш што, патэлефануй ёй, папрасі, хай зойдзе да Я нас. не буду нікому тэлефанаваць. Энджи, ну Я цябе не не. буду самой вам. Тады паехалі, зойдзе да яе пасля працы, Энджи. У мяне няма. Больш няма. Я не пайду. Усё і так зразумела. Страшна. Калі размаўляеш з Богам, гэта называецца малітва. А калі Бог з табой, шызафрэнія. Прабач мне, Госпадзі, будзь міласэрны. Гэта ўсё мінулы год. Як сустрэнеш яго, так і правядзеш. Памятаеш, Госпадзі, мы з Пашкам палаяліся перад самым святам, і я пайшла ад яго ў ноч. Ішла, ішла па марозе, слёзы залівалі твар. І раптам чую гул ды страляніну. А гэта куранты б'юць. Народ шампань адкарковвае, бенгальскія агні паліць. Гляжу і наперад, а там бакі для смецця. Прывітанне, дзетухна, ты на памыйцы! Шчаслівага Новага года! Тут я яго і правяла. А я хачу нармальны Новы год. Каб Пашка забраў мяне да сябе, а там ёлка, аліўе, мандарыны і аналіз адмоўны. Я хачу, як у дзяцінстве, жыць у чаканні цуду. Інакш я ў Новы год я не пайду. Я застануся тут, у старым. Ці можа, мне вены парэзаць? Не. Больш надзейна павесіцца. Або з акна. Уніз галавой. Не. Марная надзея. У майго анёла чорныя крылы. Проста заснуць. Гэта будзе эстэтычна і не пакаробіць нічый тонкі густ. Страшна сысці і жахліва застацца. Пяшчотна цалую падушачкі пальцаў. Гладжу твае над ключыцамі ямкі. Будую з паветра ілюзіі замкі. Гульня застаецца жыццёвай асновай. Цішэй, мой каханы. Не трэба ні слова. Прывітанне, мая імянінніца. Усяму свой час. І час любой рэчы пад небам. Час нараджацца і час паміраць. Час садзіць і час вырываць пасаджанае. Час раскідваць і час збіраць камяні. Час абдымаць і час ухіляцца ад абдымкаў. Час маўчаць і час гаварыць. Час любіць. Я крыху пасплю. Змрок начны акутаў пушчы, Гаснуць у дамах агні. Ты застаешся. Дзе заплю. Хай сон твой будзе светлым. Супакойся і засні. І я пасну. Хай табе Каб радасна забыцца. сніцца сном. Упарта стук, як у дзверы ў сэрцы. Каляровых сноў. Падумай пра Хай мяне. табе Дрыготка скуру цісне. сноў. Страшна сысці і жахліва застацца. Сноў. Гэта Диана Балыка приехала к нам, автор пьесы. Художник-сценограф Андрей Джигур. Александр Криштофович. Премьеры. Где? Премьеры. Молодец. Молодец. Сам. Зайчик. Добра? Перестань. Не стесняйся быть талантливой. Не стесняйся. Спасибо. Привет. Такой бескомпромиссный финал. Да. С премьерой. Очень бескомпромиссно. Так вот, все как в жизни. Да. Романы вещи. Тамара Владимировна, у нас премьера. Ой, премьера, да. Юрий Брониславович. Ты уже вся зацелованная у нас. Значит, заведу сюда ее. У тебя вообще дебют, да? Ты ж на сцене первый раз? Нет, Стак. А? А, в Стаке? А, вы еще в Стаке. Дякую вас. А я ж тебя не вызову, зараза, твою мать, нехай не побачь меня. Это я ж тебя. Завтра надо вызвать дважды. Да. Валерочка, дай мне Спасибо. С премьерой. Спасибо, Саша. Спасибо, дорогой. Спасибо. Премьера. Премьера.